Коты, всем пришпилиться, задрать люки, подать могутности на первую ступень. Я починаю отворотный отлик. Ну ўсё. Канчаткова паплыў наш Цімох. Шмат гісторыі нікога да добра не даводзіць. Так, 5, 4, 3, 2, 1. Трымайтеся, котики, отрываемся от земли. Цімох, гэта ты трымайся. Санітары хутка будуць. Яны цябе на зямлю вернуць. Вось у гэтым, котики, і праблема. О, адпусціла, падаецца. Дык праблема ў чым? Ну, у земли. Белорусы так свою землю любят, что часом забывают глядеть наверх, на зорки. Усё у нас ралля, разоры, ураджаи, а самое цікавае, ну ж там, на небе. Так лічыў герой нашай сённяшняй перадачы, які адной рукой даследаваў мінулае Беларусі, а другой рукой увасабляў зорную будучыню. Ну ясна, зноўку будзе перадача нудзяціна. Чакай, ён пра зоркі нейкія казаў? Можа, пра касманаўтаў будзе ці пра іншапланецянаў? Не, герой нашай сённяшняй перадачы быў мастаком. Ну і крыху інапланецянін. Чаго ўжо там? Фу, зусім заблытаў. Мне падаецца, у яго ўсё яшчэ гарачка. Давай, можа, вызовем яму хуткую. Не, давай спачатку ён раскажа, каго мае на ўвазе, бо цікава ж, а пасля паглядзім. Ну, поехали. Бачыў у сістэматычным шляхавым парадку цэлыя мілі краявідаў з высокімі стромкацяністымі чорнымі гарамі, з глыбокімі пустыннымі пласкадоннымі далінамі, са страшна глыбокімі бяздоннымі, як ад землетрасення, лопаўкамі, скаліста-чорнага дна некаторых з гэтых далін, якія цягнуліся цэлымі мілямі. 13 кастрычніка 1888 года у застенку Пунькі, цяперашняга Глыбоцкага района, у сям'і шляхціча-арандатара Драздовіча нараджаецца сын Язэп. А, то пра Язэпа Драздовіча перадача будзе. А хто гэта? Ну, мастак вядомы. То сказаў бы, што пра мастака, а то галаву дурыш, напусціў туману. А нам зараз слухай доўгую, нудную біяграфію чарговага беларускага дзеяча. А вось сапраўды, давайте пра біяграфію вельмі коротка. Яна ў Драздовіча, напраўду, падобная на дзесяткі, калі не сотні іншых біяграфій беларускіх дзеячоў першай паловы 20-го стагоддзя. У маладосці ён вучыўся ў Вільні на мастака і дзесьці там падхапіў зацікаўленасць беларускай справы, што, зрэшты, для пачатку 20-го стагоддзя было не дзівам. І ўсё сваё жыццё пасля прысвяціў менавіта гэтай справе. Канец! Класная перадача. Не, ну не так коротка. У дарэвалюцыйныя часы Язэп Драздовіч афармляе розныя беларускія выданні, у тым ліку нашу ніву сваімі малюнкамі, ну і удзельнічае ў шматлікіх мерапрыемствах і беларускіх выставах. У 1917 годзе, ураджаны магчымасцямі, якія давала рэвалюцыя, ён з падвойнай сілай кідаецца ў беларускую справу і сам арганізуе школкі, гурткі народнай глыбочыні, супрацоўнічае з просьмай газет, выданняў, малюе, піша, ну і, карацей, максімальна актыўна удзельнічае ў развіцці беларушчыны. 1923 год супакойных выжыданняў. Год беднасці і часовага заняпаду, год перацерпліванняў крыўд ад несправядлівасцяў завіслівых і лапчывых чужаземцаў. 1924 год трывожлівасці і няпэўнасці, год здрадніцкіх падходаў і лжывых запабегаў, год прадбачанняў і падгатовак. 1925 год стыхійнага беларускага нацыянальнага руху, год перапоўненага келіха цярплівасці, год змагання са злом культурна-нацыянальнага ўціску і кабалой крыўдзіцеляў. 1926 год аканчальнай пабеды пакрыўджаных над крыўдзіцелямі
і трыумф нацыянальна-незалежніцкай ідэі. Год аб'яднання і салідарнасці ў воскрэслых і ў воскрэсаючых народаў. У 1920-х годах Дроздович жыве ў Вільні і падтрымлівае ўсе магчымыя пачынанні беларусаў у Польшчы. Мерапрыемствы, школы, кнігі, тэатры, часопісы, грамадскія арганізацыі. Дроздович усюды малюе, піша і арганізуе. У 30-х годах, калі сітуацыя ў Польшчы ускладнілася і шмат якія беларускія школы і ініцыятывы былі закрытыя, Дроздович вяртаецца ў родныя Пенаты і ў вёсцы Германович спрабуе працягнуць сваю дзейнасць на лакальным узроўні. Ну і ў 1954 годзе мастак памірае на сваёй радзіме, дзе і быў пахаваны. Які маладзец. Такая кароткая біяграфія. А мы нават і не змарыліся. Нет, ну яна не кароткая, я яе проста скараціў. Але на самой справе, калі глядзець з гэтага пункту гледзяшча, маем досыць тыповую біяграфію тыповага беларускага дзеяча 20-го стагоддзя. Ну, там шмат працы і невідавочныя на першы погляд вынікі. Часам можна сустрэць меркаванне, што беларускую справу ў той час рухала 3,5 чалавекі. Ну, там купала, колас і нехта яшчэ. А нармальныя людзі пра ўсё гэта і ведаць не ведалі. Але гэта не так. Рупліўцаў беларускай справы тады былі сотні людзей. І ўсе яны, як і Дроздович, стваралі школкі, нешта пісалі, недзе нешта арганізоўвалі. Незвычайнасць канкрэтнай біяграфіі Дроздовича, напэўна, толькі ў адным. У гэты складаны, бурапенны і вельмі канфліктны час Дроздович з усімі супрацоўнічаў і нідзе не патрапіў пад рэпрэсіі. А гэта дзіўна. Вельмі дзіўна. Я б нават сказаў падазрона. І фанатыкі, і бязбожнікі адной маткі дзеці крайнасці. Няма жыцця ў крайнасці. Нішто не жывець, не расцець у вагні. Нішто не жывець, не расцець у марозе. Толькі між агнём і марозам усё расцець, усё цвіцець, развіваецца, красуецца. Ну вось глядзіце, у 1920-х годах, жывучы ў заходняй Беларусі, ну то бок у тагачаснай Польшчы, Дроздович актыўна супрацоўнічае з акадэміяй навук у Менску, то бок у БССР, і нават атрымлівае ад іх нейкія ўзнагароды. У 1930-х годах, калі ў Польшчы пачалася санацыя, Дроздович, актыўны дзеяч беларускага нацыянальнага руху на Віленшчыне, ніякім чынам не патрапляе пад польскія рэпрэсіі. У 1939 годзе, калі прыходзяць савецкія войскі, ён абмінае і савецкія рэпрэсіі. Калі ў 1941 годзе прыходзяць немцы, Дроздович не патрапіў ні ў вязніцу, не быў вывезены ў Германію, не быў забіты. Калі ў 1944 годзе зноўку вяртаюцца саветы, ён абмінае чарговую хвалю савецкіх рэпрэсій пасля ваенных і памірае ўжо пры Хрушчове, усімі забыты ў 1954 годзе. І гэта адзін з буйнейшых дзеячоў беларускага нацыянальнага руху. Незвычайна. Вельмі незвычайна. Я б нават сказаў падазрона. Ну, чалавек сур'ёзны, і сувязі ў яго сур'ёзныя. Ды не было ў яго асаблівых сувязяў. Давайце адказ на гэтае пытанне пакінем сур'ёзным даследчыкам. Хаця у мяне ёсць адна дзіўная версія. Я думаю, што справа была ў тым, што Дроздович жыў не ў сучаснасці. Ён жыў паралельна ў мінулым і ў будучыні. Так, пачынаецца баявая фантастыка. Ох, такое я люблю. Нарэшце нешта цікавенькае. Можа, цяпер пара хуткую выклікаць? Да пачакайце са сваёй хуткай. Не фантастыка гэта. Давайте вот цяпер пагаворым пра тое, чаму Дроздович стаў такім культавым. Бо пры ўсёй наяўнасці соцень беларускіх адраджэнцаў таго перыяду, пра якіх рэдка калі хто ўзгадвае, пра Дроздовича ведае ладная частка ўсіх беларусаў. І галоўная тут прычына – гэта ягоная фантастычная праца якраз з мінулым і з будучыняй. А я думаў, ён мастаком быў. Ну, менавіта, мастаком. Але як мастак ён быў вельмі выразна накіраваны ў два абсалютна розныя бакі – у мінулае і ў будучыню. Не ўсе могуць глядзець у заўтрашні дзень, а глядзець могуць не толькі ўсе, а рабіць жа не толькі ўсе. Ну, нельга не пагадзіцца. Давайте пачнем з мінулага.
Калі паглядзець на творчы даробак Драздовіча цалкам, то добра бачна, што ладная частка гэтага даробку – гэта гістарычныя матэрыялы. Ён асабіста ўдзельнічаў у шматлікіх археалагічных раскопках у Менску, Заслаўі, у Свіры, прачытаў шмат кніг, дакументаў і пачаў маляваць гісторыю. Ягоныя графічныя выявы гэтай гісторыі да сённяшняга дня вельмі прыцягальныя. Вось Брачыслаў, вось Усяслаў, вось Менскае замчышча 12 стагоддзя, вось яшчэ нейкае старадаўняе гарадзішча. Відавочна, што сучасныя гісторыкі скептычна ставяцца да гэтых рэканструкцый з пазіцыі навукі. Але паглядзіце, якія яны фактурныя, якія яны прыцягальныя, як яны ўцягваюць нас туды, у мінулае. У 1930-х гадах Драздовіч некалькі разоў ездзіў у гістарычна-этнаграфічныя экспедыцыі. І вынік гэтай работы вялікая колькасць графічных выяў старажытных будынкаў, гарадзішчаў і вясковых ландшафтаў. Ну і што там такога, каб нейкі плот ці дрэўца намаляваць? Ведаеце, гэта выглядае вельмі прыцягальна. Сама стылістыка прыцягвае ўвагу, нават калі Драздовіч проста малюе нейкае дрэва, дом і вясковую вуліцу. Але апроч гэтага, ён маляваў яшчэ шмат гістарычных будынкаў. Вось Крэўскі замак, вось касцёл у Беразведчы, вось яшчэ цікавыя вобразы мінулага. Глядзець усе гэтыя выявы і цяпер вельмі цікава. Не цікава, не тое слово. Гэта графіка зацягвае туды ў мінулае, напаўняе сівыя легенды фактурай і аб'ёмам. Ну, прыгожанька. Але нешта космасу адсюль не відаць. Дзе іншапланецяне? А вось гэта самы цікавы паварот. У 1920-х гадах Драздовіч нечакана для ўсіх зацікавіўся космасам. Сам ён некалі ўзгадваў, што бацькі, калі ён быў малы, казалі яму: «Вучыся і спазнавай нябесныя бегі». І вось ён, падросшы, не маючы ніякай адпаведнай адукацыі, раптам зацікавіўся тэмай космаса. Пачаў глядзець на зоркі і маляваць розныя планеты. А ў 1931 годзе ён нават кніжку папулярную выдаў па астраноміі. Яна так і называецца «Нябесныя бегі». Там Драздовіч выказвае свае меркаванні наконт паходжання планет сонечнай сістэмы, наконт вярчэння Зямлі і асабліва наконт колаў Сатурна. Сатурн была любімая планета Драздовіча. 2 разы бачыў тут, у гэтай краіне, вялічэзную, прасторную, як у некалькі вёрст, паволі схонавастую у бок да земнасвету плошчу, усеяную, усаджаную бязлікай множнасцю беласнежных мармуровых фігур чалавечых. У першы раз на жаданне маё зведаць, ці ёсць там якое-небудзь жыццё, або хоць бы якія-небудзь па ім прызнакі. І я ўбачыў пры чорным начным небе і ясным серабрыстым земнасветным святле устаўленае беласнежнымі асобамі людзей цёмна-шэрае поле. А яшчэ Драздовіч расказваў, што бачыў сны пра Сатурн, Месяц і іншыя планеты сонечнай сістэмы, якія там стаяць будынкі, якая там прырода. Сам называў гэтыя сны магнетычнымі і верыў, што яны праўдзівыя. Гучыць неяк вельмі падазрона, Цімох. Але затое як прыгожа. Вынікам гэтых сноў стаў цыкл карцін, якія паказваюць жыццё на іншых планетах. Вось краявіды Месяца, вось праца на Марсе, вось, напэўна, самая вядомая карціна – сустрэча вясны на Сатурне. Але ж гэта ўсё ягоныя прыдумкі. Хто яго ведае? Можа быць, ён лётаў на тыя планеты. А калі казаць сур'ёзна, то фантазіі Драздовіча на касмічную тэму сталіся выбухам у тагачаснай культурнай беларускай прасторы. Бо беларуская культура тады, зрэшты, як і цяпер, вельмі матэрыялістычная. Хата, вёска, зямля, пакуты, гарота, а тут космас, такі далёкі, такі халодны, але ў той жа час такі прыцягальны і ў выкананні Драздовіча такі сабе крыху свойскі.
А божачкі, столькі нагодаў забраць, а яго не ўпятлі. Ну, Драздовіч не адзін быў такі, хто цікавіўся космосам. Это ж першая палова 20-го стагоддзя. Людзі нарэшце пачалі ўглядацца ў гэтыя сузор'і усур'ёз. У творчасці Драздовіча, дарэчы, прысутнічае наследаванне выбітнаму літоўскаму мастаку Мікалаўсу Чурлёнісу. Гэты творца быў на 10 гадоў старэйшы за Драздовіча, і пік ягонай творчасці прыпаў якраз на дэвалюцыйны перыяд. І там у Чурлёніса таксама такія фантасмагарычныя пейзажы невядомых планет, пераплеценыя з дзіўнымі фантазіямі аўтара. І Драздовіча, штурхоўваючыся ад гэтых вобразаў, стварыў свой унікальны свет, які назаўсёды ўвёў яго ў залаты фонд беларускай культуры. Усе тыя затраты тэхнічных сродкаў, якія ішлі на вядзенне вайны, пойдуць на заваяванне пазаатмасфернага міжпланетнага прастору таго, які нас раздзяляюць з найбліжэйшаю планетаю ад нас. Не з Венераю і не з Марсам, а з нашым, хоць і занадта старым, але яшчэ жывым мірам, ясным месяцам. Ну, прыгожанька, але асноўная праблема застаецца нявырашанай. Якая? Чарговы мастак, які не маляваў катоў. Ага, ну сапраўды, падаецца, у вядомых на сёння творах Драздовіча катоў напраўду няма. Але, можа, яшчэ знойдуцца. Як яны знойдуцца? Ён жа памёр даўно. А я ж казаў, што Драздовіч умеў жыць у будучыні. Ну вось глядзіце, апошнія 20 год жыцця Драздовіч жыў вельмі бедна. Ну, дакладней, ён усё жыццё жыў бедна, але апошнія гады амаль што бадзяжнічаў. Адносіны з грашыма яго ніколі не складваліся. Характар яго быў складаны, сябры не заўсёды яго разумелі, і, шчыра кажучы, да бутэлькі ён таксама часта прыкладваўся. Магчыма, менавіта з гэтым звязаная ягоная незаўважнасць для тагачасных самых розных уладаў і сістэм. Ну, бадзяецца сабе нейкі чалавек, малюе дзіўныя карціны, што з яго ўзяць. Па выніку, у 1930-х, 40-х і пачатку 50-х гадоў Драздовіч зарабляў проста ходзячы па вясковых хатах і малюючы звычайным сялянам насценныя дываны за вельмі невялікую плату. Хаця і ў гэтым бачыў сваю місію прывучаць простых беларусаў да прыгожага ў іх дамах. Вось жа гэтыя дываны да сённяшняга дня знаходзяць на гарышчах вяскоўцаў пад глыбокім ці дзесной. То можа аднойчы і дыван з коцікамі знойдуць. У яго там вельмі розныя былі сюжэты. То цяпер яго карціны больш каштуюць. Ну, канешне, ён калісьці іх прадаваў часам проста за ежу. Цяпер у іх значна будзе большы кошт. Гледачы з-пад глыбокага і дзесны. Калі знойдзеце карціны ці дываны, тэлефануйце нам. Дык, а высновы якія? Персанаж-то дзіўнаваты? Ну, але ж толькі дзівакі ствараюць нешта вялікае, і Драздовіч, несумненна, быў такім. Зрэшты, ведаеце, і нам, людзям звычайным, варта часам паглыбляцца. Ці ў далёкае мінулае, ці падымацца ў высокі космас, хай проста сваімі думкамі, каб бачыць невядомую будучыню. Бо самае цікавае, яно ляжыць там, на ўскраінах. Трэба часам адрывацца ад зямлі. І я думаю, што Драздовіч нас усіх гэтаму і вучыў. Ну і несумненна, насценныя дываны. Дома на сцяне ў беларуса мусіць вісець нешта прыгожае. Гэта абавязкова па запаветах Драздовіча. Нам заўсёды было ўласціва пераадольваць немагчымае. Мы ўспамінаем гэтыя моманты, калі мы адважваемся імкнуцца да невыканальнага, руйнаваць бар'еры, дацягвацца да зорак, растлумачыць невытлумачальнае. Мы ганарымся гэтымі дасягненнямі. Але мы ўсё разгубілі. Можа, мы проста забыліся, што значыць быць першаадкрывальнікамі, што мы толькі ў пачатку шляху, што нашы найвялікшае здзяйсненне яшчэ наперадзе, што наш лёс імкнуцца ўверх.